Смайлин, псякреф, шмаляем джаз, холера ясна. Эдди Рознер. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Джаз БССР. Працягваем перад гісторыю паступовым знаёмствам з усімі, хто непасрэдна датычны да стварэння канчатковай версіі дзярж-джазу ў 1940 годзе. Разбіраемся ў іх міжваеннай кар'еры і набытым досведзе, які пасля увасобіўся ў беларускім джазе. Перадусім мы дазналіся пра берлінскі этап у заблытанай біяграфіі Эдді Рознера. У выпуску нумар 6 дазнаемся пра польскі перыяд маэстра, 5гадовы, але насычаны, які, зрэшты, пачаўся не адразу. Пасля ад'езду з нацыстоўскай Нямецчыны ўлетку 1933 году Эдді Рознер шукаў працу ў Бельгіі ды Галяндыі. Кузен Адзі Пакудзелі, таксама ўраджэнец Берліну і будучы чалец джаз-аркестра БССР Лётар Лямпель, знайшоў сабе месца вакаліста-барытона ў галандскім ансамблі «Internationals». Перад тым спявак са сцэнічным псеўданімам Лайнел супрацоўнічаў у прыватнасці з аркестрай Сержа Хінкінса. Засталіся і запісы. Лётар, менавіта гэтак ён пазначае сябе ў аўтабіяграфіі, паходзіў з сям'і гадзіннікавага майстра, вучыўся спевам 3 гады ў кансерваторыі і прыватным чынам. У 1929 годзе пачаў працаваць у якасці джазавага спевака ў розных джаз-аркестрах. З 1933 году паехаў у гастрольную паездку па Еўропе. Кракатук. Эдді Рознер у сваю чаргу пачаў супрацу з бельгійскім саксафаністам і скрыпачом Фадам Кандрыксам, сапраўднае імя Альфонс. Да знаёмства з Эдді Фад паспеў пайграць па заходняй Еўропе ды ў Марока. Цягам лета 1933 году з бэндам Кандрыкса Рознер выступіў у Брусэлі ды Гаазе, у Амстэрдаме ды на курорце Астендзе. Не выключна, што берлінскі трубач мог выконваць і пачутыя намі на пачатку балеро Марыса Равеля у інтэрпрэтацыі Кандрыкса. Пазней, у другой палове 30-х, Эдді і Фад часта перасякаліся ў выбары тэмаў з амерыканскага кіно. Даследчык Змітры Драгілёў з Берліна тлумачыць гэта тым, што Фад дасылаў Эдді свежыя партытуры з аранжыроўкамі. Да прыкладу, «Серенаду осла». Amigo mío, does she not have a dainty brain? She listens carefully to each little thing you play. Sí, sí, mi muchachito, she'd love to sing it to revolution you the way. But why has she made in her voice there's a fall? And more than the lady can sing is he all?
Chiquita, not so pretty as a mosquito, but so sweet like my Chiquita, you're the one for me. Як мяркуе Дмітрый Драгілёў, менавіта ў Астэндзе на беразе паўночнага мора Аді Рознер упершыню сабраў уласны калектыў ды назваў «Джек-бэнд». Да гурту далучыліся чарговыя персоны, што ўвойдуць пасля ў беларускі дзярж-джаз. Гэта берлінец, бубнач Хаім Шварцштейн, сцэнічнае імя Джо, і духавік Эрвін Вольфайлер, ён жа Гары, родам з Цяшынскае Сілезіі, рэгіёну на сучасным памежжы Польшчы ды Чэхіі. Гары меў сваякоў у Кракаве ды Варшаве, але адукацыю атрымаў у музвучэльні ў Мюнхене. Аднолькава добра дзьмуў у кларнет ды сакс. А Джо 8 год адвучыўся ў Берлінскай кансерваторыі. Тады ўжо варта згадаць і будучага чальца джазу БССР, скрыпача-саліста Арнольда Гольдбергера, які скончыў кансерваторыю ў Вене, а сам паходзіў з Чэшскай Маравіі. З Рознерам ён сышоўся пазней. Кракатук. 1933-34 гады сталіся этапнымі для Аді Рознера не толькі праз эміграцыю з Берліна ды стварэнне Джек-бэнду. Адбылася яшчэ адна гістарычная падзея, што сталася сапраўдным мітам, народным паданнем, якое паступова абрастала пекнымі дэталямі. Тады ў Еўропе, па прыкладзе многіх іншых амерыканскіх джазменаў, гастраляваў трубач Луі Армстронг. У ЗША ў сувязі з Вялікай дэпрэсіяй умовы для канцэртавання пагоршыліся. Супастаўляючы месцы і даты, спадар Драгілёў прыйшоў да высновы, што два майстры трубы хутчэй за ўсё маглі сустрэцца менавіта ў Брусэлі. Змітры цытуе галянскага адмыслоўца Хорста Бергмаера, які перапісваўся з Лётарам Лямпелем. Луі наведаў некалькі джаз-клубаў. У адным з гэтых клубаў граў Адзі. Гранне Рознера моцна ўразіла Армстронга, і Сачмо запрасіў свайго калегу зайсці да яго ў гатэль на наступны дзень палапатаць. Конкурсу, пра які наперабой пішуць розныя аўтары, ніколі не было. І сваю залацістую трубу Армстронг Рознеру не дарыў. Кракатук. Як пісаў польскі часопіс «Ас», змяшчаючы партрэты абодвух музыкаў, Рознер пазнаёміўся з Луі Армстронгам, які лічыўся найлепшым трубачом свету. Ён выказаўся вельмі пахвальна пра свайго суперніка, назваўшы яго нават «белым Армстронгам». Бергмаер настойвае на наступнай даце першай сустрэчы – 1934 13 лістапада, а менскі ветэран джазу Браніслаў Сармонт перадае выніковую легенду. У 30-е гады ў Европу прыехаў Армстронг, і ён не чакаў тут сустрэць трубача такога класа. І на сваей картачцы надпісаў «Беламу Армстронгу ад чорнага». Ну, а Рознер такі востры на язык, ён піша «Чорнаму Рознеру ад белага». Ці было гэта так, чорт его ведалі, і такая байка існуе. Скорей за ўсё, што было. Трэба заўважыць, што згаданую пару трубачоў з розных берагоў Атлантыкі звязваў не толькі джаз. Луі Армстронг праз няпростае жыццё у 7 год пайшоў працаваць на фірму «Карнофскі», што гандлявала вугалем у разнос. Фірму арганізавалі ў Нью-Арляне габрэі-мігранты з Коуна, Бернхард і Рэбека Карноўскія. Паступова малы Луі стаў фактычна чальцом сям'і, палюбіў мацу і калыханкі місіс Рэбекі. Менавіта Карноўскі
Цехноўскія набылі яму першы карнет А-пістон. Да самога скону Армстронг насіў на шыі зорку Давыда, а з Рознерам яны яшчэ сустрэнуцца завочна праз шмат год у эфіры Радыё Свабода. Говорит Луи Армстронг по радиостанции. Кракатук. Фармацыя Адзі Рознера дэманструе ўзор спалучэння джазу з клезмерам. Хаця за канспіратыўным назовам «румынскі фокстрот» чуваць амерыканскі гіт «The Man from the South» with a big cigar in his mouth. Хлопец з поўдня з вялікай цыгарай у роце. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Тым часам урад Трэцяга райху запатрабаваў, каб краіны-сатэліты выслалі жыхароў Нямецчыны, што апынуліся на іх тэрыторыі. Як піша даследчык Якаў Басін, у 1934 годзе Адзі Рознер быў змушаны распусціць свой бельгійскі джэк-бэнд. Музыка перабраўся ў Швайцарыю, а ўжо адтуль з Цюрыха праз Прагу выехаў у Польшчу. На ўсход Еўропы рушылі многія іншыя нямецкія джазмены-габрэі, хто не змог ці не захацеў эміграваць у Штаты. Як піша варшаўскі музыказнаўца Дарыюш Міхальскі, назіраўся наплыў з Берліна высокакваліфікаваных інструменталістаў. Мясцовыя польскія калектывы былі змушаныя да рэфармавання, рэарганізацыі і нават да змены назоваў на амерыканізаваныя, як тое было прынята ў Берліне часоў Веймарскай рэспублікі. Кракатук. Пан Міхальскі высоўвае тэорыю, што першыя кампазітарскія вопыты Адзі Рознера адбыліся яшчэ ў 1930 годзе ў кампаніі з польскім кампазітарам паходжаннем з-пад Львова Фрэдам Шэрам. Не выключна, што наступнае танга яны напісалі разам, гаворыць Дмітрий Драгилёв. Что касается Рознера, как известно, он был большой тоже любитель этой музыки, я имею в виду танго, помимо джаза. И танго у него звучало, причем в разные годы, на разных языках, и сам он их сочинял.
Акром таго, Фред, як і кузен Лётар, агітавалі Адзі перабрацца ў Польшчу, дзе яго павінен чакаць сапраўдны поспех. Спявае Альберт Харрис, будучы саліста джазу БССР. Wrócisz, o nic cię nie zapytam, po prostu cię przywitam, jak gdyby nigdy nic. Gdy wrócisz po tylu długich latach, zastaniesz pokój w kwiatach, jak gdyby nigdy nic. Lecz gdy w tej chwili napotkasz mój wzrok, dojrzysz w nim żal, tak wielki żal, że wstrzymasz swój krok. Адзі Рознер апынуўся на тэрыторыі Польшчы не пазней за 1934 год. Гэтак сцвярджае пан Міхальскі. У адрозненне ад Беларусі, у другой Рэчы Паспалітай прозвішча Рознер добра ведалі, бо там ужо набылі папулярнасць крэўнікі Адзі з Кракава. Польскія даследчыкі называюць іх кузенамі, то бок тры браты Рознеры: піяніста і кампазітар Ежы, скрыпач Герман і акардэаніста-кантрабасіста Леапольд. Кракатук. Пачынаў Ежы Рознер. У сярэдзіне 20-х у салённай аркестры свайго бацькі Германа. Пасля далучыўся да калектываў Ежы Малядыста і Францішка Віткоўскага, з якімі выступаў у розных польскіх местах. Стварыў і ўласны бэнд «Рознер Джэз», а таксама ільговскі Рознер-бэнд з варшаўска-віленскім саксафаністам Леанардам Ільгоўскім. На пачатку 30-х Ежы Рознер граў у розных клубах Берліна, акурат калі там яшчэ жыў сваяк Адзі Рознер. Супрацоўнічаў як акампаніятар з варшаўскай філіяй фірмы «Каламбія», дзе аранжыроўшчыкам працаваў будучы сустваральнік беларускага джазу Ежы Бяльзацкі. Наступную песню 33-го году на музыку Рознера з Кракава прызналі шлягерам. Спявае Адам Астон. Za dawno, za dobrze się znamy, dlatego nie trzeba nam słów. Słyszę, co mówisz milczeniem swem, że chcesz już odejść i tak to wiem. Milczeniem się sobą żegnamy. Nie umiesz powiedzieć, bądź zdrów. Nic już nie umiem, zresztą słów mi brak, a zresztą ty słyszysz i tak. Між іншым, Ежы Рознер ускосна сутыкаўся з першым кіраўніком незалежнай Польшчы. Спачатку граў на адкрыцці трансатлантычнага рэйсу, які мусіў выконваць карабель Зімем Пілсудскі, а пасля напісаў саундтрэк да дакументальнай стужкі пра пахаванне сэрца Юзефа Пілсудскага ў Вільні. У 39-м годзе з бэндам Віткоўскага Ежы Рознер наведаў Нью-Йорк, дзе яны выступалі на сусветнай выставе і дзе дазналіся пра пачатак новай сусветнай вайны. З таго часу Ежы застаўся ў Злучаных Штатах, сядзеў за фортепіяна ў гатэлях ды рэстарацыях, пісаў музыку для кіно, але на Польшчу не забываўся і пазней нават прысвяціў Леху Валенсу рапсодыю салідарнасці. Кракатук.
Ці гралі Адзі і Ежы Рознеры разам? Ежы згадваў, што такое здаралася некалькі разоў падчас джэм-сейшанаў. Але нас адрозніваў падыход да джазу. Я заўжды намагаўся граць больш мелядычна, каб слухачы заўжды ведалі, што я граю. Адзі больш увагі прыкладаў да імправізацыі, фразіроўкі, складаных рытмічных памераў. Хоць публіцы часам было цяжка зразумець, што граў Адзі. Гэта быў выдатны свінгуючы джаз, якога тады ў Польшчы ніхто не граў. Быў вельмі блізкі да амерыканскіх арыгіналаў. Герман і Леапольд Рознеры таксама мелі ўласны бэнд «Рознерс Players». Абодва ўратаваліся ад галякосту праз знакаміты спіс Шиндлера. Асоба Леа ёсць і ў сюжэце аднайменнага фільму Стывена Спілберга. Moja Marika z Podebreczyna, uroczywa, warkoczy dwa. Trochę jest dzika, lecz zuch dziewczyna i wszyscy ją królewną zwą. Ej, szczenem, gdy gra muzyka, sardaszem swym Marika wiedzie prym. Moja Marika z Podebreczyna ma czarni wdzięk i w tem jest sęk. Гэта быў вугорскі факстрот аўтарства Ежы Рознера, агучаны Хуррем Юранда. Што тычыцца нашага галоўнага персанажа Адзі Рознера, то па прыбыццю ў Варшаву берлінскі джазмен перадусім паспрабаваў трапіць у склад згаданага Ежа Бельзацкага. На сустрэчу з Бельзацкім Адзі прыйшоў, трымаючы ў адной руцэ футурал з трубой, а ў другой валізку з вопраткай. На пытанне «А дзе ж аркестроўкі?» Адзі адказаў, дакрануўшыся пальцам да свайго ілба: «Яны ўсе тут». Аднак недзе ў рэчах Рознера змясціўся і 10гадовы камплект бельгійскага часопіса «Musique le magazine du jazz», пра які згадвае ў прыватнасці даследчык Анджэй Ёзвяк. Яшчэ одну дэталь тае сустрэчы распавядае знаўца джазу з Менску родам, цяпер жыхар Иерусалима Яков Басин. Значит, пришел в оркестр Бельзацкого, послушал, как тот играл, подошел к нему и сказал: «Я хочу у тебя работать трубачом». Тот говорит: «Ну, у меня уже есть трубач». А Рознер был очень такой, с элементами грубоватого нахальства, очень пробивной. И он сказал: «А когда ты меня послушаешь, ты того трубача выгонишь». Это что и случилось. Кракатук. Пасля кароткай супрацы з Бельзацкім у Варшаве Рознер ізноў вырашыў сабраць уласны бэнд, але ў Кракаве. Адзі Рознер атрымаў ангажмент у тамтэйшай кавярні «Цыганерыя», дзе афіцыйна і дэбютаваў у 36-м годзе, як піша джазавы гісторык Кшыштаф Карпінскі. Якаў Басін удакладняе, што цыганерыю трымала мясцовая цыганская грамада.
Аді Рознер з калегамі агучылі амерыканскі клезмера-цыганскі факстрот «Джозеф Джозеф». З былога джек-бэнду у новы калектыў перайшлі акром уласна кіраўніка Лётер Лямпель, яго голас мы зараз і пачулі, Эрвін Вальфайлер ды Хайм Шварцштейн. Як сведчыць у сваёй кнізе Драгілёў, новымі калегамі Рознера сталі такія ж, як ён, нямецкія габрэі, што мусілі пакінуць Нямецчыну. Гэта духавікі Бобі Фідлер і Густаў Віренберг. Да групы саксаў і кларнетаў таксама далучыўся Тоні Лявіцін з Лодзі. Засталіся звесткі, што будучы чалец дзяржджазу Тоні атрымаў музычную адукацыю ў родным горадзе, а выступаць пачаў у мясцовым кінатэатры «Редута». Рытм-секцыю ў першым польскім бэндзе Рознера разам з Хаймам склалі Станіслаў Пецух, туба, кантрабас, і Сымон Гелішкоўскі, фартэпіяна. І пакуль ніякіх скрыпак, у адрозненне ад тагачасных польскіх забаўляльных аркестраў. Кракатук. Зрэшты, склад абнаўляўся з году ў год. З Эдді Рознерам пачаў супрацу і саксафаніста Александр Галіцкі, польскі Колман Хокінс, які пасля сведчыў, што свінгавыя аранжыроўкі займалі ў плэйлісце аркестры самае важнае месца. Сам Галіцкі меў джазавы досвед яшчэ з канца 20-х у Кракаве, калі граў у фармацыі The Crazy Kiddies Jazz. Гурт быў адным з першых джазавых калектываў у Польшчы, пераймаў чыкаскія ўзоры ды развучваў кубінскія матывы. Другі пасля Армстронга. Рэцэнзэнт Александр Ляндау са згаданага кракаўскага часопіса «Ас» падаваў прыезд Адді Рознера ў Польшчу як вяртанне на радзіму, і гэтак апісваў рознераўскі саунд. Ужо з першых тактаў мяне ўразіў спосаб грання, які ў нас не сустракаў. Надзвычайная дынаміка, поўнае гучанне насамрэч некалькіх, але адпаведна падабраных інструментаў, прыстасаваных да сучаснага стылю грання «хот». Асабліва зацікавіў мяне дырыгент аркестра, які на сваёй трубе рабіў сапраўдныя цуды. Дыяпазон гукаў дзівіў усіх прысутных у зале. А ніводная танцавальная пара не выйшла на паркет. Усе ўважліва слухалі, бо гэта была першая джаз-аркестра, што грала ў замежным стылі. У гэтым сэнсе Рознер нават абагнаў амерыканскіх бібопераў. У маленькіх клубах, дзе тыя выступалі, часта размяшчаліся адмысловыя таблічкі «No dancing, please». Казалі яшчэ, што джаз стаў мастацтвам, калі пад яго перасталі танчыць. Кракатук. Сам Адді Рознер у тым жа 36-м годзе крытыкаваў польскую сцэну. Усё яшчэ існуе няслушны пункт гледжання, што душа каманды элегантна апрануты скрыпач, які адказвае за кантакт з публікай ды ейны настрой. Якасць музыкі грае другасную ролю. У цэлым у нас маюцца добрыя музыкі, але яны дагэтуль прытрымліваюцца старамоднага і манатоннага стылю. Важную ролю магло б узяць на сябе польскае радыё. У раздзеле «Кроніка замежных хваляў» у 37-м годзе штотыднёвік «Антэна» паведамляў, што ў Еўропе, у адрозненне ад Злучаных Штатаў, стаўленне да джазу зусім іншае. Статыстыка паказвае, што на 25 станцыях у тузіне краінаў толькі 7% музычнага этэру аддаюць джазу. У тым тузіне і Польшча.
«When Buddha Smiles» – «Калі Будда усміхаецца» – песня з рэпертуару Бенні Гудмана у версіі Адзі Рознера. Будда з'яўляўся нярэдкім персанажам на міжваеннай эстрадзе, у песнях, камічных маналогах ды гумарыстычных сцэнках. Тая ж Фанні Гордан напісала індыйскае танга «Будда, навошта ты стварыў сэрца». Кракатук. А польскае радыё сапраўды неўзабаве пасля інтэрв'ю Адзі Асу запусціла серыю перадачаў, дзе гучэлі замежныя джазавыя хіты. Стала рабіць прамыя трансляцыі з рэстарацыяў, як то і адбывалася і ў Амерыцы. Музыку ў выкананні Рознера рэгулярна ставілі ў праграме «Джаз артыстычны». А сам ён прыходзіў паслухаць маладых адэптаў джазу ў варшаўскі клуб YMCA, які расшыфроўваўся як Young Men's Christian Association – хрысціянская асацыяцыя маладых людзей. Адзі Рознер напраўду стаў у Польшчы аўтарытэтным і знаным выбітным джазменам, адным з нямногіх, і гэты статус пацвярджаюць сучасныя польскія даследчыкі. У 1937-м імя нашага героя згадаў брытанскі штотыднёвік Melody Maker, а аркестр Рознера мае месца і ў пазнейшай кніжцы «The Dance Band Era». У выданні падкрэсліваецца асаблівая роля Рознера ў еўрапейскай музыцы, яго фантастычнае гранне ды цікавы інструментар аркестры. Эксперты ацанілі, што ў складзе меліся то 4 саксы, то 4 трубы. Please let me explain. By mere Bestuche means that you're grand. By mere Bestuche, again I'll explain. It means you're the fairest in the land. I could say Bella, Bella, even say Wunderbar. Each language only helps me tell you how grand you are. I'm trying to explain by mere Bestuche. So kiss me and say you understand.
Лётар Лямпель, першы, хто ў Польшчы заспяваў з кэтам. У выкананні бэнду Аддзі Рознера прагучаў чарговы джазава-клезмарскі шлягер паходжаннем з амерыканскага мюзікла на ідыш. Яго аўтары — эмігрант з расійскай імперыі Шалом Секунда, музыка, і Джейкаб Джейкабс, словы. Колькасць далейшых тэкставых варыяцыяў не паддаецца падліку, але відавочна, што Рознер, калі не першым, то прынамсі адным з першых прывёз «Бай мір без душень» ва ўсходнюю Еўропу. У Польшчы напрыканцы 30-х песня «Ты для мяне прыгожая» атрымала такія версіі, як «Ты маш в собе цось» альбо «Чы веш маўва міс». Расійскамоўныя версіі з'явіліся на плытках толькі ў 40-х. В кейптаунском порту «Старушка не спеша дорожку перешла», «Красавица моя красива как свинья» альбо «Барон фон дер Пшик». Кракатук. Услед за радыё трэба было прабіцца і ў грамафонныя фірмы. Запісы ў студыі для польскіх аркестраў былі хутчэй выключэннем. Мала хто меў такі прывілей. Тым больш, што актуальная джазавая музыка тыя студыі філій замежных, як Каламбія і Адэон, не цікавіла. У 36-м годзе бэнд Аддзі Рознера правёў гукасесію на цалкам польскай фірме «Сірена Рэкардс». Цытата з анатацыі. Нарэшце запісы гэтага выдатнага дырыгента і трубача выходзяць на польскіх плытках, якім дакладна наканавана стаць узорам для пераймання. Пра тое, што калектыў пана Рознера паступова пераўтвараецца ў моцны сімфа-джаз, сведчаць яго астатнія запісы. Вынікам гукасесіі, як падлічыў Якаў Басін, сталіся 5 нумароў: румынскі фокстрот, які мы ўжо чулі, пасадобль, фантазія паводле рэха джунгляў Дзюка Эллінгтона ды пара папулярных польскіх танга, якія выконваліся і іншымі аркестрамі. Пасля ангельскай мовы Рознер лёгка авалодаў і польскай, з дзяцінства ведаючы ідыш ды нямецкую. А на кружэлках «Сірена Рэкардс», фактычна дэбютных яго запісах, імя Рознера страціла нямецкі стыль напісання праз «і». Писался он «Ади» все равно на английский, так сказать, манер, с «y» в конце, с «y», да, или «y», как немцы еще выражаются. Естественно, это читалось уже как «Эдди». Вот так он и стал, собственно говоря, Эдди Рознером. Пасля ў расійскім напісанні з'явіцца другое «д», а ў беларускім, адпаведна, «Эдді» будзе пісацца праз «дь». Кракатук. З 1937 году ансамбль Эдді Рознера пачаў жыць на 3 гарады як мінімум: Варшава, Кракаў, Лодзь. Музыкі мелі ангажэменты ў варшаўскім сутарэнні кавярні «Эсплянада», што на вуліцы Сенкевіча 11, «Мэцы джазу», як яе называлі, і ў «Пале де Дэнс» на Рымарскай 12. Заўсёдніцай «Пале де Дэнс» была Яніна Ратвандоўна, якая працавала ў National Film Corporation ды часцяком ездзіла ў Лёндан. Там Яцке, такая была ў кабеты мянушка, наведвала джазавыя канцэрты, пазнаёмілася сярод іншых амерыканцаў з Бенні Гудманам і набывала часопісы, плыткі ды ноты аркестровак для варшаўскіх музыкаў. У тым ліку, канешне, для Рознера. У сваім доме пані Ратвандоўна праводзіла сапраўдныя джэмсейшаны, на якія збіралася шмат музыкаў.
«Midnight in Harlem» – «Поўнач у Гарлеме». У Лодзі бэнд-лідэр адкрыў уласны шынок «Хэз Аді», то бок «У Аді», на рагу вуліцаў Пётрковскай і Нарутовіча, дзе ладзіў рэгулярныя джазавыя канцэрты. А ў Кракаве Рознер і кампанія гралі ў названай цыганеры ды ў рэстарацыі «Казанова». Абедзве пазіцыянаваліся ў рэклямах як адзіныя ў горадзе, зробленыя на еўрапейскі манер. Рознер у тых жа ўлётках называўся «каралём віртуозаў». Прычым у той жа час у цыганеры і Казанове грала аркестра Зыгмунда Карасінскага, і ён спрычыніцца да з'яўлення першага афіцыйнага джазу ў Беларусі. Абедзве аркестры, і Рознера, і Карасінскага, азначыліся таксама выступамі ў шкляным палацы Бадэга ў Гдыні. Кракатук. Маюцца сведчанні, што ў Казанове аркестру Эдзі Рознера слухаў папулярны амерыканскі кампазітар Коул Портер, родам з Перу. Пан Карпінскі называе дату – 7 верасня 1937-го. Музыкі тады зайгралі рэч Портера «I've got you under my skin» – «Ты пад маёй скурай». Той пасля выклаў сваё захапленне ў лісце сябру. Калектыў Рознера – самая свінгавая аркестра, якія я чуў у Еўропе. Сярод польскіх слухачоў Эдзі Рознера варта назваць і Уладыслава Шпільмана, які стаў прататыпам галоўнага героя у фільме «Піяніста» Рамана Палянскага. Па словах Шпільмана, найбольш папулярным у Польшчы сярод джазавых стандартаў быў «Сент-Луіс блюз». І найвялікшае ўражанне ён атрымаў менавіта ад версіі сенсацыйнага трубача Эдзі Рознера. Трохі пазней блюз стаў візітоўкай дзяржаўнага джазу БССР. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Варшава, Парыж. На пачатку 1938 году Эдзі Рознер і ягоны аркестра выехалі з гастролямі ў Францыю. Аранжыроўкі падрыхтаваў бельгійскі сябра Фат Кандрыкс. За канцэртамі ў кавярні «Метраполь» у Ліле меўся шэраг выступаў у лепшых залях Парыжа. У Плэйлі рознароскі калектыў зайграў на дабрачынным вечары з удзелам Наэль Наэль, Марыса Шевалье ды іншых зорак. У кінатэатры «Марыву» суправаджаў прэм'еру фільму «Геркулес» з Фернандэлем у галоўнай ролі. У зале сабралася ўся парыжская багема. Далей калектыў рушыў на поўдзень Францыі ды ў Манака. Кракатук. Падчас французскіх гастроляў Эдзі Рознер, акром скрыпкі і трубы, выкарыстоўваў рэдкі на эстрадзе інструмент меляфон, знешне да трубы падобны. Паводле традыцыі, заведзенай у Вайнтрауба, дэманстравалася ігранне на 2 трубах, практыкавалася калектыўная пантаміма, а падчас фокусу з цыркулярным дыханнем, калі Эдзі доўга цягнуў адну ноту, ягоныя калегі адмыслова пачыналі разгортваць газеты ды гуляць у карты. Кавер на «Караван» Хуана Цізола Мартінеса суправаджаўся адмысловым святлом, якое стварала адчуванне пустэльні. Цягам усёй кампазіцыі па сцэне рухалася фігура вэрблюда з парай гарбоў.
Даследчык Кшыштаф Карпінскі паведамляе, што ў складзе рознараўскага бэнду тады быў саксафаніста Францішак Гуркевіч, родам з Вадовіцаў. Ён скончыў музычную школу ў Бельску, але не ў Падляскім, а Мазавецкім. Францішак казаў пра Рознара: «Сярод усіх польскіх музыкаў хіба ўласна ён зрабіў найбольш для прапаганды джазу перад вайной». Лётар Лямпель у складзе аркестры кузэна спяваў па-ангельску амаль без акцэнту, ды на іншых мовах лёгка скэтаваў і ўвогуле адпавядаў стандартам тагачасных крунераў, свінгавых спевакоў, якія выступалі з біг-бэндамі. У рэкламных улётках яго прадстаўлялі як фенаменальнага джазавага спевака з сусветнай славай. Кракатук. Поспех у Францыі выліўся ў прапанову запісацца на фірме «Коламбія» у парыжскім філіяле амерыканскага лэйблу. Паводле патрабаванняў мясцовага прафсаюзу у склад бэнду падчас сесіі мусілі ўвайсці французскія, бельгійскія ці галандскія музыкі. Аркестра Рознара запісала ў Парыжы дзесятак твораў, што змяшчаліся на 5 кружэлках, але выйшлі толькі 4 з джазавымі стандартамі. У тым ліку «Take your pick and swing» – «Выбірай, ты свінгуй». Pick and swing. You've got to shout us all worth something, cause if you wear it broad, it's gonna get you down. You've got to take your pick and swing. Now if you got it certain thing, you find it all the words in rhythm. If you carve your name upon the Hall of Fame, you've got to take your pick and swing. Stay set, forget you ever knew what blues meant. Life hold a million loves, so make your own amusement. You've got to take your pick and swing. And when your big chance come, go take it. But if you hesitate, you're gonna get the lead. You gotta take your pick and give the ball a tip. You gotta take your pick and swing. Турнэ Эдзі Рознара з аркестрай працягнулася ў тым жа 38-м годзе ў Амстэрдаме, а пасля пачалася арганізацыя гастроляў па краінах Балтыі ды Скандынавіі. Дзеля гэтага фармацыя цалкам замяніла польскіх аркестрантаў на фламандскіх, а тыя сказілі свае імёны на амерыканскі манер. Дмітрый Драгілёў пералічае: саксафаніста Тоні Эльвек стаў Тоні Эльманам, а ягоны калега Аб Стуік Бертам Стрытхэмам. Кантрабасіста Яаб Саэт пераўтварыўся ў Джиммі Сейта, а бубнач Морыс Ван Кліф у Венкліва. Вядомы нам Лазар Маркевіч, відавочна падхоплены Рознарам у Парыжы, выступаў пад псеўданімам Луіс Марка. Асобным нумарам у шоу-праграме бэнду фігураваў танцавальны дуэт Cochrane Sisters. Кракатук.
Дарэчы, сястра Рознера Эрна у той час даслала брату гарантыйны ліст на эміграцыю ў Злучаныя Штаты, аднак той не захацеў перапыняць турне. Што здарылася далей, распавядзем наступным разам спадарства. Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук. Come through.